не твоя. О, что? А давай погуляем. Погуляем по храму. О, сапраўдную краму, где я продавец, а ты покупник? Ну, можно и так. Дзяўчынкі і хлопчыкі, прывітанне. Прывітанне. Будете з нами гулять? Вядома! У краму мы ж яшчэ ніколі не гулялі. І хай гэта будзе крама з прысмакамі. И правильно, тем больше, что только учора я атрымаў посылку от своей любимой бабули. О, пашанцавала. А тады я адварочваюся, а ты хутченька ўсё рыхтуеш. Добра, я зараз. 1, 2, 3, 4, 5. Смачныя прысмакі буду я купляць. Можно! Так, о, колькі ўсяго! Заходьте, калі ласка, паважаны пакупнік. Прапануем вашай увазе разнастайныя смачнасці ад маёй бабулі. Ой, і ўсё свежае і салодкае. Усё свежае і салодкае. Ой, зараз паглядзім, чым вам тут гандлюеце. Калі ласка, тут і печыва, і цукеркі, і вафлі, і розныя іншыя прысмакі, якія вам прыйдуцца па густу. Ой, і правда. Так, і гэта хачу, і тое хачу, усё хачу. Трымайце, калі ласка. Яшчэ вам цукеркі, смачныя-прысмачныя. О, дякуй. Дякуй, вялікі паважаны прадавец. У вас вельмі добрая крама. Колькі з мяне? Ну, 5 рублёў. Калі ласка. Дякую за пакупку. Прыходзьце да нас яшчэ. Абавязкова. А зараз можна ўсю гэтую смакату паспытаць. Ой, і на здароўе. А я пакуль падумаю, што куплю у сапраўднай краме на заробленыя грошыкі. Што значыць у сапраўднай? Тое і значыць. Як лічыш, крамы яшчэ не зачыніліся? Буслік, ці ты не ведаеш, што на несапраўдныя грошы ў сапраўднай краме ты нічога купіць не зможаш? А чаму гэта? А я паспрабую. А я кажу табе, што нічога не атрымаецца. Ой. Гэта ж проста размаляваныя паперкі. А вось не. Так я кажу. Ну слухай ты мяне, Буслік, я лепш ведаю. Прывітанне, мае даражэнькія. Што за крык у калыханцы? Вас на вуліцы ажно чуваць. Няня Палінка, да гэта ўсё Цёма. Ён не пускае мяне ў краму. Вось як, Цёмачка, а чаму? Вось чаму? Таму што Буслік сабраўся купляць сабе ўсё за намаляваныя грошыкі. О, вось за гэтыя? Так, мы ў краму гулялі, а ён... Ну, вось паглядзі, Палінка. Буслічак, прабач, але Цёма мае рацыю. За гэтыя грошыкі ў краме ты нічога не купіш. Але чаму? Яны ж такія рознакаляровыя, прыгожыя. Таму што сапраўдныя грошыкі, якімі карыстаюцца ўсе ў нашай краіне, друкуюцца на спецыяльнай паперы, а не малююцца ў калыханцы. Вось яно што. Да таго ж кожная банкнота мае свой кошт, а не так, якую лічбу хацеў, такую напісаў. Зразумеў. Але ўсё так складана. І хто толькі гэта ўсё прыдумаў? Да не складана, а наадварот вельмі зручна. Раней, калі грошай не было, людзі абменьваліся рознымі рэчамі і блыталіся. Блыталіся? Але чаму? Ну вось, напрыклад, ты ведаеш, колькі трэба памяняць збожжа на прылады працы? Ну а ты, Цёма, ведаеш, колькі трэба хатніх жывёл памяняць на ўпрыгожванне? Таксама не. А калі з'явіліся грошы, людзі дамовіліся, колькі што каштуе, і разлік стаў значна прасцейшым. Гэта я зразумеў. А вось дзе браць сапраўдныя грошы? Не. Сапраўдныя грошы, Буслічак, даюць за сапраўдную працу. Правільна я кажу, няня Палінка? Менавіта, таму трэба ставіцца да іх з павагай, бо зарабляюцца грошыкі з цяжкасцю, патрабуючы намаганняў і ведаў.
Зразумела. Шкада толькі, што мы яшчэ маленькія. Ну, гэта ненадоўга. Вырасціце, вывучыцеся і пачнеце зарабляць сапраўдныя грошы. Спадзяемся. Ну, а калі больш пытанняў няма, давайте хутчэй глядзець мультфільм. Ой, мультфільм. Ну, вось і ўсё, сябры мае, мультик скончыўся, а значыць, час рыхтавацца да адпачынку. Няня Полинка, ну хоть разочек. Ну, калі ласка, ну пагуляй з намі у краму. Зараз? Так, вельмі тебе просим. Ну, добра, толькі як выключэнне з правілу, але нядоўга і пры ўмове, што пасля вы хутенька пабяжыце чысціць зубкі, мыць тварыкі і ў ложачкі. Домовились. Да пабачэння, дзяўчынкі і хлопчыкі. Доброй вам ночи, сябры. І салодкіх усім сноў. Вітаю вас, паважаны покупнік. Добрый вечар. Вам прапанаваць. Вось гэтую салодкую падушачку. Калі ласка. Дзякуй, а вось гэта вам. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай.